Літаратура беларуская. 7 клас. Максим Богданович. Маёвая песня. Понад белым пухом вишняў быццам сіні аганёк. Б'ецца, уецца шпаркі, лёгкі, сінякрылы матылёк. Навакол усё паветра ў струнах сонца залатых. Ён дрыжачымі крыламі звоніць ледзьве чутна ў іх. І ліецца хваля і песня, ціхі, ясны гімн вясне. Ці не сэрца напявае, навявае яго мне? Ці не вецер гэта звонкі, тонкіх зёлках шапаціць? Або мо сухі, высокі, ля ракі чарот шуміць? Не паняць таго ніколі, не разведаць, не спазнаць. Не даюць мне думаць зыкі, што ляцяць, дрыжаць, звіняць. Песня рвецца і ліецца на раздольны вольны свет. Але хто яе пачуе? Можа, толькі сам паэт.